Сёння гэта цяжка ўявіць, але адно з буйнейшых прадпрыемстваў Гомельскай вобласці, Мазырскі нафтаперапрацоўчы завод, мог бы ўжо і не існаваць. Рашэнне аб наданні яму другога жыцця амаль 20 гадоў таму прыняў прэзідэнт Беларусі. Зараз тут завершаецца рэалізацыя яшчэ аднаго праекта, які дазволіць вывесці МНПЗ ў лік вытворчасцяў сусветнага ўзроўню. Гісторыя і перспектывы завода ў матэрыяле нашых карэспандэнтаў. Мазырскі нафтаперапрацоўчы завод адлік сваёй гісторыі вядзе са студзеня 1975 года, калі тут была атрымана першая таварная прадукцыя – аўтамабільны бензін. Праўда, глыбіня перапрацоўкі тады складала ўсяго 50%. Але гэтага хапала, бо ў энергетычнага комплексу рэспублікі тады была вялікая патрэбна у мазуце. У сялякім разе да 90-х гадоў мінулага стагоддзя эканамічны стан завода заставаўся ўстойлівым. Пасля развалу Савецкага Саюза сітуацыя змянілася кардынальна. Настолькі, што мазырскі нафтаперапрацоўчы меркавалася закрыць, а ўсю нафту накіроўваць на Новапалацкі нафтан. Анатоль Купрыянаў у той час быў генеральным дырэктарам прадпрыемства і добра памятае тую нараду з удзелам кіраўніка Беларусі. Замест 7 хвілін, прадугледжаных парадкам дня, ён стаяў на трыбуне 40. Быў перакананы, калі на мазырскім перапрацоўчы провести реконструкцию, предприемство будет рентабельным. Александр Григорьевич начал мне задавать попутные вопросы, и в результате дискуссия возникла, которая продолжалась примерно 40 минут. В конце он сказал о том, что я думаю, что ты, конечно, говоришь правду, поэтому предлагаю такой вариант. Комитет государственного контроля проверит предприятие, доложит мне, потом ты приедешь ко мне лично и доложишь о состоянии дел уже с глазу на глаз. Так было и сделано. После этого президент приехал на Мазырский НПЗ. Было расширенное совещание с участием акционеров российской стороны компании «Славнефть» в лице президента. И Александр Григорьевич выслушал мои доказательства о необходимости дальнейшей реконструкции Мазырского НПЗ. Посмотрел завод, и было принято историческое решение о том, что необходимо двум акционерам, компании «Славнефть» и концерну «Белнефтехим», вложить денежные средства в дальнейшую реконструкцию завода, строительство установки каталітычнага крекінга. Установка каталітычнага крекінга, якую тады распрацавалі, дзейнічае і зараз. У намесніка начальніка каталітычнай вытворчасці бензіну Алексея Баласуна захавалася першая прадукцыя, атрыманая на гэтым абсталяванні – бензін маркі АІ-72. На пачатку 2000-х гэта было значным дасягненнем. Летась установку модернізавалі. Зараз на новым абсталяванні завершаюцца пусканаладачныя работы. Цяпер аб'ёмы перапрацоўкі сыравіны павялічацца прыкладна на 40% з адпаведным паляпшэннем якасці. Дарэчы, зараз на МНПЗ ўжо атрымліваюць аўтамабільны бензін маркі АІ-100. Модернізацыя дала это увеличение переработки с дополнительного сырья, увеличение глубины переработки сырья, получение дополнительных объемов товарной продукции, ну и, соответственно, увеличилась рентабельность финансового состояния завода. В целом, вот что дала данная реконструкция. Рэканструкцыя Мазырскага нафтаперапрацоўчага завода працягваецца. Зараз тут рэалізуецца маштабны праект па будаўніцтве па сутнасці яшчэ аднаго завода. Яго задача – атрыманне замест мазута, якія лішацца нізкарэнтабельным і да таго ж экалагічна небяспечным прадуктам, бензіну высокай якасці. На сёння гатоўнасць розных аб'ектаў ад 70 до 95%. Галоўная мэта – павышэнне глыбіні перапрацоўкі нафты і вытворчасць прадукцыі на ўзроўні еўрапейскіх стандартаў якасці. Введение в строй этого комплекса позволит увеличить глубину переработки до 90%, увеличить выход светлых нефтепродуктов до 77%. Это уже мировой уровень нефтепереработки. Это то, к чему мы стремимся. Ну и на этом, я считаю, мы не останавливаемся. Уже целый ряд проектов у нас в планах с целью дальнейшей модернизации и развития предприятий. Алексей Сюров, Ольга Коновалова, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель» из Мазыра.